Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І гэтае абмеркаванне сённяшняга дня мы пачынаем з нашай выдатнай медыаэксперткай, гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай. Добрый дзень, спадарня Ірына. Добрый дзень. Давайте пачнем, ўсё ж таки разбярэмся з таго, что там за новый дзяржаўны план по гендерной палітыцы прыняты ў Беларусі. Больш так что-нибудь, какие-нибудь цікавосткі. Здавалася б, гэтая тэма, ну, скажем так, калі і цікавіць, то толькі прапаганду у сэнсе, каб што-нибудь у чарговы раз страшнае накінуць на гэтые ЛГБТ, на тое, як тут на захадзе дзяцей прымушаюць пол мяняць і гэтак далей. Ну, жудасці расказаць. А тут цэлая дзяржаўная палітыка. Што там адбываецца? Так, у Беларусі сапраўды ёсць гендерная палітыка, і гендер у Беларусі афіцыйнае як бы слова, і афіцыйна існуе гендерная палітыка. І я усіх заклікаю зайсці, напрыклад, на сайт Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Там будзе абавязкова укладка пра гендерную палітыку, і паглядзець там шмат цікавых дакументаў дзяржаўных, шмат як бы статыстыкі, шмат, ну, наогул такіх рашэнняў. Я упэўнена, большая частка грамадства пра гэта нават не ведае. Таму так, у Беларусі існуе гендерная палітыка, існуе, між іншым, з пачатку 90-х гадоў, і вось зусім нядаўна быў прыняты ўжо 7-й пяцігадовы план па дасягненню гендернай роўнасці. Вось такія планы яшчэ раз ёсць, яны дзейнічаюць. Ну, іншае пытанне, канешне, наколькі яны дзейнічаюць, бо там заўсёды прапісана шмат вельмі такіх прыгожых і нават правільных рэчаў. Але калі даходзіць да як бы выканання гэтых рэчаў, ну, здаецца, што ніякіх справаздач няма, альбо там, ну, ні грамадства, ні экспертаў як бы гэтую інфармацыю не даводзяць. Але менавіта гэты план чым цікавы, вось мы ж бачым зараз такі як бы ўсплеск цікавасці беларускай дзяржавы да гендернай палітыкі. Вось мы с вами абмяркоўвалі, што і Савет па гендернай палітыкі пашырылі паўнамоцтвы, і як бы вось зараз пра гэта шмат гавораць, і вось зараз гэты новы пяцігадовы план. Ну, значыць, што, які, як вы сказалі, там цікавосткі. Ну, наогул ён такі, ведаеце, ну, мяне нават здзівіў, бо ён такі вельмі кантраверсійны, вельмі такі супярэчлівы. У ім ёсць як вельмі такія правільныя і прыгожыя фармулёўкі, правільныя словы, правільныя праблемы. А з іншага боку, ну, ёсць як бы рэчы, якія паказваюць нам тую рэальную Беларусь, у якой гэты план быў прыняты. Ну, давайте, можа, пачнем з таго, што там ёсць добрае. Значыць, ён называецца у гэты раз план па дасягненню мэт СІДО. І вось як бы адразу пытанне, а хто ведае, што такое СІДО і якія гэта мэты? Бо калі ўсё ж такі гэта быў план па дасягненню гендернай роўнасці, ну, я думаю, больш-менш людзі ведаюць прыкладна, што такое гендерная роўнасць, альбо, ну, хаця пра што гэта. А вось нацыянальны план па дасягненню мэтаў СІДО, так наогул гэта людзям не зразумела. СІДО – гэта ліквідацыя, гэта канцэпцыя ліквідацыі ўсіх форм дыскрымінацыі ў адносінах да жанчын. Ну і як бы план вось СІДО – гэта значыць выканаць вось нарэшце гэтыя мэты па ліквідацыі ўсіх форм дыскрымінацыі ў адносінах да жанчын. І гэты план ён называе рэальныя лічбы. Напрыклад, ён называе той самы гендер-гэп у заробках 27%, пра які вось мы с вами таксама шмат разоў гаварылі, і ў плане ён ёсць, і гэта, ну, як бы рэальная лічба ў Беларусі. Ён называе нават рэальныя праблемы гэты план. Ён гаворыць пра гендерны гвалт. Ён гаворыць пра сямейны гвалт. Вось, здаецца, як бы словы, якія беларуская дзяржава не хоча ўжываць. Ён гаворыць пра тое, што Беларусь падпісала гэтую канцэпцыю, ну і павінна яе выконваць. І вось ёсць такія крытэрыі, ёсць такія механізмы, ёсць такія справаздачы, і як бы мы ўсё хацім гэта рабіць.
Але з іншага боку, ну гэты план, па-першае, ён як бы вось пра Беларусь, якая існуе на паперы. Ведь важна не толькі тое, што ёсць у плане, а то, чаго там няма. Вось, напрыклад, там нічога няма пра палітычныя рэпрэсіі. Там нічога няма пра тое, што нават грамадзянскіх арганізацый, якія займаюцца правамі жанчын, таксама у Беларусі амаль няма, акрамя вось гэтых псеўда-грамадскіх арганізацый, там тыпу Беларускага саюза жанчын. Нічога не гаворыцца пра тое, як жанчыну Беларусі там шантажуе дзяржава іх, напрыклад, дзецьмі, іх там рэпрадуктыўнымі правамі і гэтак далей. Таму вось як бы на паперы гэта выглядае добра, вось з пункту гледжання такой бюрократычнай мовы гэтых міжнародных інстытуцый. А з іншага боку, гэта, ну вось, гэта такі даволі адарваны ад рэальнасці план, дзе, ну, як бы вось ёсць гэтыя правільныя словы, але амаль нічога, як дабіцца, як выканаць гэтыя правільныя мэты. Ну, вось, напрыклад, гаворыцца пра гэтый гендер-гэп у 27%, але нічога няма, як скараціць гэтый гендер-гэп. Ну, як бы здаецца, калі вы называеце гэтую лічбу, калі вы паказваеце, што, значыць, няма эканамічнай роўнасці паміж мужчынамі і жанчынамі, ну, так вы пакажыце, што трэба рабіць, што будзе рабіць беларуская дзяржава, каб гэтай роўнасці дасягнуць. Нічога гэтага няма. І яшчэ вось што цікава, даволі шмат яшчэ там правільных словаў пра тое, што вось, напрыклад, сямейныя абавязкі павінны быць падзелены і на мужа і на жонку, і што і маці, і бацька павінны, ну, у больш-менш аднолькавай ступені быць адказнымі за, значыць, выхаванне, за догляд дзяцей. Гэта ўсё ёсць. Ёсць вельмі шмат словаў пра тое, што мужчыны павінны быць уцягнуты ў адказнае бацькоўства. Шмат пра партнёрскія роды, пра тое, што вось, значыць, мужчыны, як бы, трэба, каб мужчыны былі больш у гэты уцягнуты. Але потым праз вось там старонку гаварыцца пра тое, што ўсё гэта дзеля дэмаграфічнай бяспекі Беларусі, што галоўнае, каб нараджаліся, значыць, вось гэтыя маленькія беларусы і беларускі, што традыцыйная сям'я ў прыярытэце, і вось як бы, ну, абавязак, амаль вось абавязак жанчын гэта нараджаць дзяцей. То бок, выбачаюся, што перабываю, атрымліваецца так, што вось гэтыя пытанні нібыта гендернай роўнасці, яны падаюцца так, што, ну, как бы, ўсё павінна падпарадкоўвацца дэмаграфічным нейкім мэтам, патрабаваннем, запытам з боку рэжыма. Вось менавіта так, я б менавіта так бы і акрэсліла, ужо даўно у Беларусі вось гендерная палітыка, яна як бы супярэчыла дэмаграфічнай, альбо дэмаграфічная супярэчыла гендернай. Бо гендерная палітыка, гэта яшчэ раз, гэта пра роўныя правы і магчымасці мужчын і жанчын. Гэта пра людзей, гэта пра чалавека, пра мужчыну, пра жанчыну, каб людзі, ну, мелі правы і магчымасці пражыць тое жыццё, якое яны хочуць, якое яны, значыць, могуць і гэтак далей. Дэмаграфічная палітыка увесь час у Беларусі гэта пра тое, што трэба больш нараджаць, што, значыць, што мы падтрымліваем толькі традыцыйныя сем'і, што, значыць, там усякія іншыя формы сям'і, гэта, значыць, неправільныя сем'і, а вось, значыць, павінны быць правільныя мадэлі мужчын і жанчын, якія там выконваюць нейкія функцыі. Так вось гэтая супярэчнасць была даўно, але вось зараз, калі я гэты план чытаю, у мяне адчуванне, што гендерная палітыка, яна становіцца наогул сродкам рэалізацыі дэмаграфічнай. Што вось яшчэ раз, там, напрыклад, мужчын прапаноўваецца уцягваць у бацькоўства не таму, што мужчыны ад гэтага выйграюць, альбо іх дзеці ад гэтага выйграюць, а ад гэтага выйграе дзяржава, бо тады будзе нараджацца больш, як бы, больш дзяцей. І вось калі гэта так, ну, як бы відавочна, інтарэсы дзяржавы дамінуюць над інтарэсамі грамадзянак і грамадзян, ну, гэта, як бы, вельмі такая, як бы, не тое, што непрыемна,
непрыемная, а такая аўтакратычна, такая нават таталітарная лінія ў дзяржавы. Бо яшчэ раз раней як бы дзяржава так уж у прыватнае жыццё не лезла. Яна хутчэй расказвала, ну вось добра было б, каб вы там штосьці вось гэта рабілі, а гэта не рабілі. А зараз гэта як бы ну вельмі так жорстка ідзе. Вы звярнулі ўвагу на змены ў правілах бясплатнага ЭК. Я так разумею, што і гэтыя змены, ёсць у мяне падазрэнне падпаркаваныя гэтым мэтам. Ось, да, таксама тут вельмі цікава. Мы таксама ўжо, ну, год між іншым, гэта ж усё адбываецца ў год беларускай жанчыны. Ну, ўсё для жанчын. Безумоўна, і пачнем гэты план для чаго? Ну, трэба ж не толькі там канцэрты ладзіць, не толькі там жаночае радыё і не ведаю, там кветкі жанчынам дарыць. Трэба ж, ну, нейкія такія вось інстытуцыйныя рашэнні прымаць. І вось у тым ліку вось гэты нацыянальны план па дасягненню мэтаў СІДО, гэта у тым ліку ну такі як бы важны аспект гэтага года беларускай жанчыны. Але яшчэ ў пачатку года было сказана, што значыць палепшацца ўмовы для экстракарпаральнага аплодатварэння. І значыць, што зараз значыць існуе вось гэтая адна спроба бясплатная, а будуць дзве. Ну вось прынялі нарэшце значыць гэтыя прапановы і што атрымалася. На самой справе існуе вось гэта бясплатная папытка ЭКА, яна існуе. Яна зразумела толькі для грамадзянак Рэспублікі Беларусь, але які ёсць плюс, гэта ўжо не толькі для жанчын, якія знаходзяцца ў зарэгістраваным шлюбе, гэта можа быць і адзінокая жанчына. Тут ужо не абавязкова вось быць замужам, гэта можа сама жанчына вось як бы вырашае прыбегнуць да такой тэхналогіі. Ну, адзінае, там, значыць, узрост не павінен быць 40 гадоў, але гэта, ну, як бы зразумела абмежаванне, бо яшчэ ну, не шмат як бы жанчын у 40 гадоў прыходзяць вось да такога рашэння. Але самае цікавае наконт менавіта гэтай другой спробы. Ну вось, калі мы як бы з такой звычайнай логікі, ну калі вось жанчына павінна атрымаць другую спробу ЭК, ну напэўна тады, калі першая спроба не завяршылася вынікам. Так? Ну вось па логіцы. Ну як бы на самой справе аднаго раза як бы вельмі часта недастаткова, бо гэта так проста як бы не адбываецца. Але дзяржава прыдумляе іншае. Другую бясплатную спробу атрымаюць толькі тыя жанчыны, у якіх першая спроба завяршылася нараджэннем дзіцяці. Тут як бы, ну, зусім іншая логіка. Вось замест таго, што вось нармальная логіка, яшчэ раз, кожны грамадзянін, кожная грамадзянка имеюць права на бясплатнае лячэнне. І вось як бы ЭКО, бясплатная спроба, гэта вось медыцынская паслуга, на якую грамадзяне Беларусі павінны мець права. Але атрымліваецца, што дзяржава фінансуе не лячэнне, не медыцынскія паслугі для сваіх грамадзянак, а ў даным выпадку дзяржава фінансуе вынік, які патрэбны менавіта самой дзяржаве, нараджэнне дзіцяці. То есть вось тут такая логіка вось з ног на галаву перавёрнутая, што не дзеля вось гэтай жанчыны, якая павінна мець права на лячэнне, а менавіта дзеля таго выніку, які патрабуецца для дзяржавы. І тут вось, я думаю, што тут вось вельмі бачна, ну, я спадзяюся, што пытанні ЭКА, пытанні там нацыянальнага плана дасягнення мэтаў СІДО, гэта не пра жанчын, а гэта пра палітыку. Бо гэта тая самая палітыка аўтарытарнай улады, толькі калі, напрыклад, ну не ведаю, вы там абмяркоўваеце ў эфіры там нейкія рашэнні, нейкія законы, альбо там, не ведаю, паездкі кудысьці Лукашэнкі, альбо рэпрэсіі. Мы ўсе разумеем адразу, што гэта палітыка. І тады як бы людзі ўключаюць ну вось гэтую крытычную рамку, уключаюць разуменне, што тут вось можа, што гэта палітыка, што гэта трэба быць вельмі уважлівымі. А калі мы гаворым пра
вось рэпрадуктыўныя правы, пра нараджэнне дзяцей. Калі мы гаворым пра вось гэты гендерны гэп у заработнай плаце, ну можа спачатку здавацца, што гэта штосьці не палітычнае, што гэта нават нейкія там асабістыя рашэнні людзей. Але на самой справе гэта тая самая палітыка, толькі якая пранікае вось менавіта праз вось такія тэмы, як сям'я, як дзеці, як там адносіны мужчын і жанчын. І вось тады, калі мы абмяркоўваем гэты тэмы, я баюся, што мы тады адключаем вось гэтую крытычную рамку і як бы пачынаем разважаць, што вось гэта як быццам не палітычнае, гэта як быццам наш персанальны выбар. Але на самой справе аўтарытарная дзяржава, яна вельмі кантралюе гэты выбар, яна стварае умовы, і яна як бы, вось пад маркай, здаецца, рэалізацыі правоў і інтарэсаў людзей, яна на самой справе праследуе свае мэты і так даволі паспяхова іх выконвае. Давайте мы працягнем гэтую тэму і палітычнай уцягнутасці і увогуле палітычнасці. Праз такую тэму я, правда, хочу яе трошечку інакш закруціць, таму што з'явілася свежая статыстыка Белстата пра тое, як моладзь бавіць свой час. Мы давайте на гэтую тэму вы таксама сваё меркаванне і што там такое адбываецца выкажаце, але я хочу вот праз адзін прыклад баўлення часу зараз вас як медыаэкспертку таксама далучыць. Днямі ў Беларусі праходзіў такі фестываль пад назвай Святафест. Беларускія музыкі, там вот как бы свята, там прыгожыя беларусы сабраліся. Я читаю допіс аднаго беларуса ў сацыяльных сетках, які напісаў пра тое, як ён наведаў гэты фэст. Як ён схадзіў, паглядзеў на прыгожых беларусаў, паслухаў беларускую музыку і далей піша: але больш за ўсё мяне здзівіла і ўразіла чарга на тое, каб сфоткацца з Пратасевічам. Что вы можете сказать з гэтай нагодай? Про палітычную как бы уцягнутасць, ці про палітычную, я не ведаю, як нават сказаць, пафігізм, ці вот што гэта? Я думаю, што я разумею вашы пачуцці і, напэўна, як бы падзяляю гэтыя пачуцці, але я ўсё ж таки думаю, што вось такая менавіта палітычная ўцягнутасць, якую вы б хацелі бы бачыць у большасці грамадзян і грамадзян. Я нават не хочу палітычнай уцягнасці у гэтай канкрэтнай сітуацыі бачыць. Я хочу просто бачыць нейкую такую гігіену, пачуццё. Как бы вот ёсць тое, у што как бы непажадана замазацца. Палітычна ты ўцягнуты, не палітычна ты ўцягнуты, ты жывеш, ты бачыш, што адбываецца, ты бачыш вот пэўных асоб, как бы вот з якімі не ведаю, вот. Безумоўна, яшчэ раз вось на сваім як бы персанальным узроўні я цалкам падзяляю як бы і вашу заклапочанасць і ваш менавіта падыход, што гэта павінна быць інфармацыйнай гігіенай. Але я думаю, што гэта ўсё ж такі не для ўсяго грамадства. Гэта ўсё ж такі для больш людзей, не ведаю, каштоўнасна за такіх больш завостраных каштоўнасць на людзей, якія ўсё ж такі жывуць у адной не хочу гаварыць бурбалцы, но ўсё ж такі у адной частцы інфармацыйнай прасторы. І, напрыклад, у нашай частцы інфармацыйнай прасторы гэта на самой справе выклікае неразуменне, выклікае там нават агіду, негатыўныя эмоцыі, гэтак далей. Але людзі жывуць у іншых частках палітычнай прасторы, і я думаю, шмат для каго
не столь ужо важна, гэты чалавек вядомы з дрэннага боку альбо з добрага боку, але перш за ўсё гэта вельмі вядомы чалавек. І вось сфотаграфавацца з вядомым чалавекам становіцца галоўнай мэтай. Гэта, ведаеце, даволі такая вялікая частка, не ведаю, тых жа самых лідараў меркавання альбо нават брэндаў, якія гавораць, неважна, як пра цябе гавораць, добра ці дрэнна. Галоўнае, што пра цябе гавораць, і гэта дае табе пазнавальнасць, гэта дае табе распазнавальнасць, і гэта працуе на твой імідж. Я думаю, што мы тут даволі часта з вами гаворым, напрыклад, вось пра гэты рэпутацыйны капітал, пра тое, што там некаторыя людзі страчваюць свой рэпутацыйны капітал. Вось не будзем уже прыводзіць прозвішчаў. Я думаю, што гэта адзін і той жа тренд, пра які вось зараз мы гаворым з Пратасевічам, што зараз мы фарміруем паняцце рэпутацыі. Вось мы яшчэ ў пачатку. Мы як нацыя, як народ, мы, напэўна, у пачатку гэтага паняцця рэпутацыі. І вось зараз мы на этапе яго ведаюць, пра яго ўсе гавораць. Да, пра яго гавораць зусім па-рознаму, але гэта... А які іншыя, тады спытаю, а якія іншыя ёсць куміры моладзі, з якімі не страшна сфотаграфавацца, бо там на наступны дзень за табой не прыйдзе губазік? Вось якія іншыя ёсць лідары думак, вось якімі было прыемна сфотаграфавацца? Ведаеце, тут справа не ў прыемнасці. Вот мне падаецца, што ў дадзенай сітуацыі нават сфотаграфавацца, умоўна кажучы, з турам будзе больш чыстаплотна. Гэта ўжо, думаю, пытанне густу. Не думаю, што іх тут можна неяк, здаецца... Не, тут з вами не пагаджуся. Менавіта вы мяне спыталі як гендерную экспертку, тады вось як вынік вельмі коротка. Інстытут рэпутацыі толькі фарміруецца. Людзям важна пакуль вядомыя персоны, а нічым яны вядомыя. А па-другое, вось пачну спачатку з таго, з чаго не пачала. Але ўсё ж такі гэта меркаванне аднаго чалавека. Можа, ён так убачыў гэтую сітуацыю. Вось можа, канешне, былі нейкія людзі, якія хацелі з Пратасевічам сфотаграфавацца. Я не тое, што стаўлю гэта пад сумнеў, але я стаўлю пад сумнеў, наколькі гэта была маштабная з'ява, наколькі там яна не была сітуатыўная. Можа, мы вось зараз робім з гэтага вялікую інфармацыйную нагоду, а можа, там гэта быў толькі нейкі эпізод, можа, пра які і не трэба было б гаварыць, бо, зразумела, нас ён трыгерыць. Але, можа, гэта была выпадковасць. Можа, і выпадковасць. А вы спрабавалі прасякаць у іншыя інфабурбалкі? Вы замкнуліся ў сваёй утульнай інфабурбалцы, сядзіце ў ёй, чакаеце нейкага міфічнага вакна і спробаў здабыць суб'ектнасць нават не шукаеце. Вот так вот сядзім тут і не шукаем здабыць спробаў, не робім. Гэта, мне здаецца, колькі працуе Еўрарадыё столькі разоў. Я думаю, што дабыць, і нават і у вас ёсць суб'ектнасць, і у мяне ёсць суб'ектнасць, у Еўрарадыё, зразумела, ёсць суб'ектнасць. Яе можна рознымі спосабамі рэалізаваць. І не абавязкова, каб гэта быў толькі той спосаб, які, напэўна, зараз вось наш слухач мае на мыслі. Існуюць розныя спосабы рэалізацыі суб'ектнасці. Мы робім вельмі важную справу зараз з вами. Вось тут я цалкам упэўнена. Але давайте вернемся да першай часткі майго зварота да вас, потым я праз такую правядзенне вольнага часу і бачыце, фоткацца з Пратасевічам таксама праводзіць нехта так вольны час. Але калі взять статыстыку эту белстатаўскую, чым яна цікавая, адметная?
Яна цікавая заўсёды тым, што там ёсць заўсёды цікавыя лічбы, якія статыстыка сама не тлумачыць, а вось эксперты і эксперткі штосьці вельмі цікавае за гэтай статыстыкай бачыць. Значыць, гэта была статыстыка да міжнароднага дня моладзі і студэнцтва. Вось штосьці такое, таму пыталі людзей 14-30 гадоў. Ну, зразумела, што з 14 до 30 гадоў узрост таксама даволі разнастайны. І там як жывуць 15-гадовыя, 29-гадовыя, гэта па-рознаму жывуць. Але там была цікавая статыстыка пра вольны час. Вось, задам вам пытанне. Хто мае больш вольнага часу? Мужчыны ці жанчыны ў Беларусі? Той, у каго працы менш. Ну і хто гэта, оказывается? Ну, хто? Гультаі. Ну, а ўсё ж такі, вось хто? Якая сацыяльная група мае больш свабоднага часу, вольнага часу? Мужчыны ці жанчыны? Вот я-то ведаю адказ. Вот бачыце, як вот я спрабую выкруціцца, а вот спадарыня Ірына спрабуе мяне прыціснуць. Судзячы па ўсім, ўсё ж таки вы, як звычайна, хочаце падвесці да таго, што у мужчын больш вольнага часу. Так, і гэта не я хочу падвесці, а гэта гаворыць нам афіцыйная статыстыка, што ў мужчын больш вольнага часу, чым у жанчын. Вот як у іншых паказчыках, дык мы кажам, ну не верым мы гэтым афіцыйным паказчыкам, а як тут, дык, конечно, верым адразу. Я думаю, што там розніца яшчэ больш паміж мужчынамі і жанчынамі, бо таксама на 100% я гэтай статыстыцы не давяраю, але цалкам як бы тоже адмовіць яе не магу. Так вось, жанчыны маюць менш вольнага часу, ну нават як бы усе ведаюць гэтую лічбу, што жанчыны амаль у 2 разы больш часу кожны дзень праводзяць за хатнімі і сямейнымі абавязкамі. Вось 1,7, 1,8, 2, вось амаль у 2 разы кожны дзень. Але, значыць, у нас было ж даследаванне гэтай моладзі. І вось здаецца, ну як бы у моладзі павінна быць больш-менш як бы аднолькава, бо ўсё ж такі, ну хутчэй за ўсё гэтыя людзі яшчэ там не ўступілі ў шлюб, там яшчэ хутчэй за ўсё не маюць дзяцей. Ну зразумела, вось калі там ужо на самой справе там малыя дзеці, ну напэўна там вось жанчына, яна больш гэтым займаецца, больш, значыць, у гэтым і таму яе менш вольнага часу. Але вось бралі менавіта падлеткаў і моладзь да 30 гадоў, і таксама аказалася, што дзяўчаты маюць менш вольнага часу і, ведаеце, амаль на гадзіну ў суткі. А амаль на гадзіну ў суткі гэта як бы, ну, гэта у сутках 24 гадзіны толькі. Гэта даволі як бы шмат. Зразумела, нам статыстыка не кажа чаго, вось па якіх прычынах, але як бы ёсць у мяне гіпотэзы. І я думаю, што ўсе гэтыя вось нават 3 гіпотэзы, нават усе яны, напэўна, правільныя, усе яны разам дзейнічаюць. Першае, гэта пра тое, што дзяўчаты больш клапацяцца, больш уцягнуты ў дамашнюю хатнюю працу, нават калі ў іх няма сваіх сем'яў. Вось гэта пра тое, што нават вось гэтыя 15-гадовыя дзяўчынкі, ну не ведаю, больш як бы больш у іх там нейкіх хатніх клопатаў, больш яны там дапамагаюць сваім бацькам па доме, больш яны клапоцяцца, не ведаю, там пра старэйшых, пра малодшых і гэтак далей, чым хлопцы. І гэта што нам паказвае, што, ну, значыць, так, культура як бы пабудавана, што нават калі ў цябе яшчэ няма сваёй сям'і, але ўжо як бы уся сацыякультура, уся твая бацькоўская сям'я, яна як бы паказвае, што ну вось як бы ты дзяўчына, таму, значыць, ты павінна клопат, абавязкі там па доме, па сям'і, ну гэта як бы тваё. Другая моя гіпотэза пра тое, што наогул у дзяўчат больш займае догляд за сабой,
і гэта значыць, што ў іх менш вольнага часу. Ось тут мы можам успомніць любы як бы фільм, які паказвае, калі, значыць, жанчына вымушана ўставаць, не ведаю, у 6 гадзін раніцы, каб прывесці сябе ў парадак, і гэта будзе там займаваць у яе нашмат больш часу, чым мужчына, у якога там, ну не ведаю, 10 хвілін гэта зойме. Таму вось гэты догляд за сабой, ну ён адкуль? Ён з гэтага самага вольнага часу як бы ідзе. Ну і па-трэцяе, як бы трэцяе у мяне ёсць гіпотэза. Вось вы сказалі на маё пытанне, што менш вольнага часу маюць тыя, хто больш занятыя, хто больш як бы працуе, вучыцца і гэтак далей. А больш вучыцца і больш працуюць дзяўчаты, чым хлопцы. Вось якая у нас сітуацыя? Таму што яны завучкі, як кажуць зараз падлеткі. Таму што каб зрабіць кар'еру і каб прасоўвацца па гэтай кар'ере, жанчыны патрабуюць нашмат больш аб'ектыўных доказаў таго, што яны як бы да гэтага прыдатны, што іх трэба прасоўваць. Напрыклад, тых жа дыпломаў, тых жа неведанню гэтых корачак пра тое, што яны там нейкія курсы скончылі, што вось у іх ёсць такія кампетэнцыі. А мужчынская кар'ера звычайна не патрабуе такой колькасці вось менавіта гэтых аб'ектыўных доказаў. Ну як, мужчына ўжо ў гэтай сістэме там мае нейкую адукацыю, ну і будзе як бы выдатна працаваць на гэтым месцы. Таму вось яшчэ раз, статыстыка не кажа прычын, чаму беларускія дзяўчаты маюць у сутках на гадзіну менш вольнага часу. Але гэта, ну, гадзіны на тое, што менавіта цябе падабаецца, то ты, чым бы ты хацела б займацца, тое, што прыносіць цябе задавальненне. І вось ужо ў такім узросце вось ёсць гэтая розніца. Ну і вось я пра тое, што гэта ж дзяржаўная статыстыка, і вось такі паказчык, ну, павінен як бы вывучацца гэтымі самымі дзяржаўнымі інстытутамі. І вось гэта я тут нейкія гіпотэзы выказваю. А як бы дзяржава павінна бачыць гэтую няроўную сітуацыю, вывучаць яе і мяняць гэтую сітуацыю, але гэтага не адбываецца. Спадарыня Ірына, вось мы з вами абмеркавалі, здавалася б, ну, хаця яны, ў прынцыпе, дзесьці ў пэўным сэнсе звязаны, але вось такія тэмы, якія ў прынцыпе можна падвесці пад адну такую катэгорыю сацыяльнай палітыкі. Это вось і тое же самае гендернае гэтае заканадаўства, і тое ж самае эко, і той же самы вольны часы і ўсё астатняе. І вы пастаянна узгадывалі, што тое, якія наратывы, як это ўсё падаецца, як это ўсё прапісана у нормах, у законах і правілах, гэта, ну, как бы такая фармаванне там патрэбных рэжыму, наратываў, нейкіх такіх падыходаў, разумення, палітыкі нейкай. А мяжа нейкая такая ось ёсць пэўная, якая, ну, ўсё ж таки падзяляе паміж сацыяльнай палітыкай і фармаваннем неабходных рэжыму наратываў. Безумоўна, адбываецца фарміраванне гэтых неабходных рэжымаў наратываў менавіта праз сацыяльную палітыку і нават ну, наогул праз сям'ю, праз выхаванне, праз вось прадстаўленне пра тое, якімі павінны быць ну, мяжа нейкая пэўная ёсць, куды ўжо, ну, дзяржава, ну, не мусіць там, не лезе нават у сённяшніх умовах, ці ўжо гэтага няма? Ну, мне здаецца, што няма такой мяжы, куды бы дзяржава сёння бы як бы не лезла бы. Безумоўна, яна ўжо, ну, некалькі гадоў як спрабуе кантраляваць прыватнае жыццё людзей. Безумоўна, вось гэтыя ідэі, колькі павінна быць дзяцей, якой наогул павінна быць сям'я, пра гэтыя традыцыйныя каштоўнасці, пра правільную жанчыну, правільнага мужчыну. Ну, гэта ж і ёсць, ну, як бы прыватнае жыццё людзей, як быццам
бы, але яно перастала быць прыватным пасля 2020 года, бо яшчэ раз дзяржава павінна рэалізоўваць правы і магчымасці для сваіх грамадзян і грамадзянак. І вось гэты прыклад СЭКО, мне здаецца, ён вельмі такі красамоўны. На самой справе дзяржава павінна фінансаваць лячэнне, а яно фінансуе патрэбны яму вынік вось гэтых народжаных дзяцей. Не рэпрадуктыўны выбар грамадзянкі, не рэпрадуктыўны выбар вось гэтай сям'і, гэтых беларусаў, а тое, што патрэбна дзяржаве. І вось я менавіта пра гэта і хачу сказаць, што праз гэтую вось сацыяльную сферу дзяржаве гэта рабіць даволі лёгка, бо у нас тут не так дзейнічаюць, напэўна, нашы вось гэта крытычнае мысленне. Бо яшчэ раз, калі там Лукашенко выступае з нейкімі нарадамі, калі там он едзе ў Кітай, альбо штосьці гаворыць пра вайну Расіі супраць Украіны, мы разумеем добра, што гэта палітыка. І тады мы вось як бы уключаем гэтую наше крытычнае мысленне. А калі нам гавораць пра нараджэнне дзяцей, нам гавораць пра тое, якія там магчымасці маюць жанчыны ў Беларусі, пра год жанчын расказваюць, пра вось гэты нацыянальны план, там пра тое, што паглядзіце, якая ў нас моладзь, і адначасова не тое, што не бачаць вось гэтых рэальных праблемаў, бо перш за ўсё дзяржава павінна іх бачыць, не вырашае гэтых рэальных праблемаў, а наадварот паказвае нам, што гэта як быццам норма. Вось глядзіце, яшчэ раз, гэта ж статыстыка, разумеецца, што гэта, як бы, добрая статыстыка, што гэта правільная статыстыка, што вось дзяўчаты маюць на гадзіну вольнага часу меней у суткі, чым хлопцы. А чаму? Як бы, вось праз гэта нам і праз гэта дзяржава і фарміруе вось такі наратыў, што як быццам бы гэта правільна, што жанчыны павінны клапаціцца пра іншых, што там жанчыны павінны быць прыгожымі, таму там, напрыклад, хай трацяць гэты час на тое, каб там штосьці са сваім знешнім выглядам зрабіць. Як бы дзяржава гэта замацоўвае. Замест таго, каб бачыць у гэтым праблему і тое, што трэба вырашаць, яна як бы паказвае, а паглядзіце, гэта норма. Таму вось як бы у гэтым я перш за ўсё вижу праблему. Якая мяжа? Женщина должна заботиться о домашнем уюте, детях. Чем они, собственно, недовольны, а? Вот скажите мне, разбушевался, зови меня просто Джек, як Фантомас просто. Вось глядзіце, менавіта гэта рэжым Лукашэнкі як бы і хоча. Ён хоча, каб у грамадстве замацоўвались тыя нормы, якія робяць аўтарытарную дзяржаву мацнейшай, якія не разбураюць аўтарытарную дзяржаву, не працуюць на карысць дэмакратыі, а менавіта робяць яе больш мацнейшай. У беларусаў ёсць галоўны страх, абы не было вайны. Лукашэнкаўская прапаганда яго адпрацоўвае. Сёння азаронак, які крычыць: «Мы на зло ворагу у вайну не ўступім», трапляе у запыт беларусаў. А вы пра нейкія малазразумелыя шырокай грамадскасці гендары распавядаеце. Я ўсё ж таки думаю, што якраз шырокай грамадскасці гендары уже больш-менш зразумелыя. І вось яшчэ раз, як бы можна ў чарговы раз размаўляць пра азаронка. І мне здаецца, нават мы з вами не адзін раз пра яго размаўлялі. Але вельмі важна, я думаю, бачыць, як аўтарытарная дзяржава хоча кіраваць намі не на ўзроўні рыторыкі азаронка, а на ўзроўні вось таго, што мы называем нашым прыватным жыццём. Вось у нашых сем'ях, з нашымі дзецьмі, у адносінах мужчын і жанчын. І вось я б як бы параіла не аддаваць гэтую частку нашага жыцця дзяржаве, а як бы думаць пра
яе, аналізаваць яе, тлумачыць яе, вось у тым ліку слухаць нашу перадачу і разумець, што, не ведаю, супраціў рэжыму можа быць не толькі ў тым, што ты там крытычна ставішся да азаронка, а можа быць у тым, што ты крытычна ставішся да навязаных табе гендерных нормаў, вось згодна з якімі як бы дзяўчынка нараджаецца для таго, каб, значыць, падтрымліваць гэты самы нараджаць дзяцей і атрымліваць ад гэта найвялікшае задавальненне, а не ўсякія там кар'еры і дадуць это задавальненне. Вось і такое меркаванне тут выказалі нам. Гэта мужчына выказаў меркаванне, што трэба, ад чаго жанчына атрымлівае найбольшае задавальненне. Ну, прынамсі, нік у яго раман. Праўда, варшаўскі кот адказаў яму ці адказала, правда, котка тады была: давайте мы самі будзем вырашаць, мае наше жыццё сэнс без дзяцей і без сям'і ці не. Ну, вось прыкладна, каб былі дыскусіі грамадскія на гэтую тэму, каб вось не было такога, што дзяржава гаворыць: вось ёсць норма, вось ёсць традыцыйныя каштоўнасці, і вы павінны жыць у адпаведнасцях з гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі. Праўда, ніхто не ведае, што гэта такое, гэта вось такі нейкі канструкт, які патрэбны аўтарытарнай дзяржаве, але вось вы павінны жыць у адпаведнасці з імі, ну тады людзі як бы, ну і будуць як бы тады будуць, не ведаю, галасаваць за Лукашэнку, будуць гаварыць толькі каб не было вайны, а ўсё астатняе нас не цікавіць. Ну як бы якія тады змены дэмакратычныя могуць як бы быць у нашым грамадстве? Згодны. У любым выпадку думайце пра гігіену сваю і інфармацыйную і ўсё астатнюю, і разумееце, што ўсё звязана і трэба думаць і глядзець на жыццё. І можа, кантралюйце тое, што можаце кантраляваць. Можа, мы не можам кантраляваць, што зараз гаворыць азаронак, але яшчэ раз мы можам кантраляваць нашыя паводзіны, мы можам вось пра іх думаць, мы можам рэфлексаваць, мы можам думаць, а чаму мы так сябе вядзем у данной сітуацыі, а чы ёсць нейкія іншыя падыходы, а з чым гэта звязана, і як бы чаму гэта вось, напрыклад, бы падабалася рэжыму Лукашэнкі. Вось тут мы можам дакладна кантраляваць. Думайце і кантралюйце. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская і Зміцер Лукашук былі з вами сёння ў эфіры. Падпісывайцеся на YouTube канал Еўрарадыё. Ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.